Больш за 200 гадоў існуе Сінявскі пагост. Нядаўна тут з'явіўся незвычайны помнік. Незвычайнасць яго у тым, што ён збудаваны з вельмі прыгожага мрамара. Вось гэтыя калоны, якія мы бачым, нагадваюць калоны фасадаў панскіх дамоў у Нясвіжы, у Начы, у Тучы, у Савейках, у Агаревічах. Сям'я вельмі пастаралася, каб зрабіць такі дастойны і прывабны пастамент. Безумоўна, ён упрыгожвае сіняўскія могілкі. Сюды хочацца прыходзіць зноў і зноў, пакланіцца гэтаму чалавеку і сказаць пра тое, што усе мы знаходзімся у гасцях, і поэтому трэба шанаваць кожны пражыты дзень, поэтому трэба берагчы сваё здароўе і пражыць як мага шчаслівае і лепшае жыццё. Дзякуй сям'і, якая не пашкадавала вялікіх сродкаў на гэта збудаванне. Дзякуй майстрам, якія увасобілі так прыгожа памяць аб гэтым чалавеку.